Рэалізацыя праграмы будаўніцтва жылля працягваецца на Гродзеншчыне. У 2018 годзе у абласным цэнтры будзе пабудавана 22 дома. 13 з іх набудуць статус камерцыйнага жылля, 5 жыллёва-будаўнічых спажывецкіх кааператываў. Адзін шматпавярховік стане сацыяльным, адзін папоўніць гарадскі фонд арэнднага жылля. У агульнай колькасці ў абласным цэнтры да канца 2018 года будзе здадзена ў эксплуатацыю звыш 180 тысяч квадратных метраў жылля, а гэта каля 2 тысяч кватэр. Працы разгорнуцца ў мікрараёнах Фолюш, Каўбасіно, Паўднёвы 2 і Паўднёвы 4, вуліцах Татарская, Пралетарская і Курчатава. Усяго ў грудні ў бягучым годзе будзе пабудавана 22 дома. Як паведамілі ва ўпраўленні капітальнага будаўніцтва горада, прыкладна трэцяя частка з іх – прызначана гродзенцам, якія маюць патрэбу ў паляпшэнні жыллёвых умоў. В 2018 году предусмотрено строительство 5 многоквартирных жилых домов для нуждающихся в улучшении жилищных условий. Это примерно около 30 тысяч квадратных метров и в эквиваленте около 300 квартир. Значит, также предусмотрено строительство одного арендного дома количеством 108 квартир, і также одного дома для дзяцей сирот. Акрамя гэтага, у бягучым годзе будзе распачата будаўніцтва жылых дамоў, здача якіх запланавана на наступны 2019 год. З іх ліку 5 дамоў у Грандзічах 2. Мікрараён, які размесціцца насупраць дзевятоўкі 6-7, абяцае стаць перспектыўным месцам забудовы, дзе будзе рэалізавана новая канцэпцыя горадабудаўніцтва. Агульная плошча выдзеленага ўчастка ў Грандзічах складае каля 80 гектараў.